Паважаныя сябры, прапаную удосканалить нашу прычалку, так как у 60-х годах мы рабілі. Калі мы кажем «Слава Айчине», отказываем «Живе Беларусь». Калі говорим «Живе Беларусь», отказываем «Слава Айчине». Слава Айчине! Живе Беларусь! Слава Айчине! Живе Беларусь! Слава Айчине! Живе Беларусь! Слава Айчине! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Слава Айчине! Живе Беларусь! Слава Айчине! Живе Беларусь! Слава Айчине! Живе Беларусь! Слава Айчине! Живе і буде жить. Шановні сябри, сёння мы собралися тут, каля консуляту, будем так сказать, режимной Республики Беларусь, бо гэта улада не адлюстроўвае інтарэсы нашага народа, але гэта улада, і мы прыйшлі выказаць свае думкі, свае пратэсты. Зараз практычна ўжо ва ўсім свеце, палітычным свеце, ведаюць, што адбываецца ў Беларусі і з чым звязаныя гэтыя рэпрэсіі. Выступілі эксперты еўрапейскіх краін, выступілі эксперты ў Амерыцы, і ўсе ў адзін голас гавораць, што гэтыя рэпрэсіі, гэта звязана з палітыкай Пуціна, і гэта звязана з тым, што на восень 2017 года расейцы запланавалі военныя вучэнні ў Беларусі. І што яны засведчылі, што для таго, каб перакінуць войскі для вучэння ў Беларусь, ім спатрэбіцца 4162 чыгуначныя вагоны. Можете полічыць, сколькі туды можа умясціцца салдат. Па міжнародных правілах больш 13 000 жаўнераў не можа удзельнічаць у вучэннях. Дык вось, у гэтыя вагоны можна умясціць 2 арміі. Тым часам эксперты, военные эксперты Эстоніі, Латвіі засведчылі, і ў тым ліку гэта пацверджана было экспертамі НАТО, што плануецца каля 100 000 расійскіх жаўнераў завесці ў Беларусь. Ёсць такі эксперт, расійскі былы дарадца Пуціна Іларыёнаў, і ён паведаміў лічбу нават 200 000. І не прыслухацца да гэтых экспертаў немагчыма, таму што іх шмат, яны гавораць у адно, яны маюць звесткі кожны ад сваёй разведкі. І пра гэта гаворыцца. Што гэта азначае для Беларусі? Гэта азначае, што рыхтуецца акупацыя. Так як было ў 1939 годзе, калі ў прыбалтыйскія краіны спачатку увялі военныя базы, а потым услед за военныя базамі свае войскі акупавалі гэтыя краіны. Гэта непасрэдная небяспека для двух краін, для Украіны і для Беларусі. І эксперты мяркуюць, што увод гэтых войск в першую чаргу звязаны з тым, каб стварыць групоўку і пагражаць Украіне. І адначасна полностью выкарыстаць тэрыторыю Беларусі, яе людскія рэсурсы і нават яе войска. Такім чынам, мы павінны сур'ёзна да гэтага адносіцца. Рыхтуецца акупацыя нашай краіны. Ніхто не мае права уводзіць на тэрыторыю суверэннай дзяржавы такую вялікую колькасць войск. Увогуле ніякія войскі. Тым больш ідзе такая хлусня. І вось у сувязі з гэтым расейцаў, расійскі генштаб, расійская ФСБ найбольш непакоіць
проблема, а ці будзе супраціўленне. Потому что 10 годов российская разведка разваливала Украину, развалила войска ущент. И когда началась оккупация Крыма, Украина не могла уже сопротивляться. И вот Путин мерковал, что все отбудется так, как они запланировали. А так не отбылось, потому что начал сопротивляться украинский народ. И вырятував Украину, в первую чергу, украинский народ, доброохотники, которые пошли помирать и воевать за Украину. Российцы этого не чекали. Это для них полная нечеканность, потому что армии фактически уже не было украинской. И вот тут, плануючи оккупацию Беларуси, они задаются питанием, а чи не отримається то саме на Беларуси? Вот чего они боятся. И в 2014 году, одразу, как только почалась оккупация Украины, и наша партия, я особисто писали з вороти до белорусов: рихтуйтеся до обороны, створяйте группы, шукайте зброю, необходимо, потому что война может быть, это такой режим. И он начал войну супротив Грузии, он начал войну супротив Чечении, он начал войну супротив Украины, кто мог подумать, и теперь рихтуется для Беларуси. И вот это их непокоит наибольше. А чему это их непокоит? Потому что, когда уводится оккупационное войско в Украину, и той народ начинает сопротивляться, значит, по международных законах признается, что идет оккупация, и этот народ, який оккупованный, он користается статусом оккупованного народа. Когда этого не отбудется, когда отбудется так, как у Крыме, это будет великая проблема. Так вот, это их непокоит. И в связи с этим они начали превентивные арешты потенциальных людей в Беларуси, которые могли сопротивляться оккупации. И вот именно в связи с этим достали этих людей, которые неколи удельничали у патриотичной организации «Белый легион». Она уже 15 год не існує. Люди уже живут своим життем. Тем не менее, это те особы, которые прошли праз войска, которые володают военной справой, и вырашили этих людей забрать, посадить за краты и сфабриковать дело. Все, что зараз робится супраць Белого легиона, это фабрикация. Это полнейшая хрусня. Тем не менее, этих людей, их 16 особ, катают, выбивают их показания, и они ни в чем, они порушили никакого закона. Они не переступили никакий закон. Это схопили, это дело той политики, которая проводит Москва. И шиють справу об терроризме. Пропаганда працює, що створалася нейка організація, що хотіли там робити терористичні акти. Одна організація, яка була на Білорусі, на білоруській мові, це був клуб «Патріот». Это звичайный клуб, он был затверженный отповедными уладами, где люди збирались молодь, патриотичные, это все было под контролем улады, але одиное, что их вылучало, это то, что яны шановали белорусскую мову. Вот этих людей с клуба «Патриота» так само посадили за краты и шиют им фабрикованную справу. Повторяю, что это робится только для того, что Москва боится збройного сопротивления. Тому белорусы повинны ведать, что это только початок. Треба рихтоваться до обороны. Треба рихтоваться до обороны нашей державы. Потому что, коли будет спущено, коли мы не обороним этих людей, яких зараз кинули за краты от Белого легиона, то гэты працяг будзе далей. Будуць хапаць людзей, якія могуць супраціўляцца. Памятаеце, кіраўніка КГБ быў такі генерал Жадобін. Вот гэты Жадобін напісаў, што ў іх ёсць спісак 1765 ці колькі беларусаў, якіх яны превентивно повинны арестовать, потому что не здольные на усялякие, так сказать, сопротивление уладам.
Гэта значыць аб тым, што гэтая сістэма вядзе метадычныя спіскі людзей, метадычныя спіскі беларусаў, якія могуць абараняць сваю радзіму. Так было ў 30-х гадах. Гэта метад НКВД. І вось гэты плакат, дзе гэты кіраўнік сілавой структуры адзяе фуражку і адзяе шынель НКВД, гаворыць аб тым, як яны думаюць і што яны плануюць. У сувязі з гэтым, карыстаючыся момантам, што мы тут сабраліся, мы слухаем адзін аднаго і нас будуць слухаць. Я ў чарговы раз папярэджваю і запрашаю беларусаў: рыхтуймася да абароны нашай айчыны. Беларусы, мужчыны, якія здольныя насіць зброю, якія патрыёты, якія хочуць свабоду сваёй бацькаўшчыны, будзьма гатовыя яе абараняць. Будзьма гатовыя, мы не павінны дапусціць таго, што адбылося на Ўкраіне. І першы наш кліч вызваліце арыштаваных Белага легіёну. Гэта людзі не вінаватыя ні ў чым перад законам. Першае патрабаванне – вызваліце арыштаваных людзей былога Белага легіёну. Гэта першае наша патрабаванне. Гэта справа сфабрыкаваная, яна фабрыкуецца. Гэта справа незаконная, гэта справа акупацыйная, подлая і антынародная. Гэтыя людзі павінны быць вызваленыя. Беларусы павінны падняць свой голас у вызваленнях гэтых людзей. Другое наше патрабаванне. Міжнародныя арганізацыі, якія абараняюць правы чалавека, і амністыя і іншыя, яны не выказаліся яшчэ па гэтаму пытанню. Яны фактычна сваёй пазіцыі адмаўляюцца прызнаць гэтых невінна арыштаваных людзей палітычнымі вязнямі. Гэта дэманстрацыя двайных стандартаў. Гэта дэманстрацыя той палітыкі, якая зараз пачалася ў Еўропе па заігрыванню з рэжымам Лукашэнкі. І вось гэта ганьба для гэтых міжнародных арганізацыяў. Паўтараю, гэта ганьба для гэтых міжнародных арганізацый, якія павінны абараняць правы асобы, правы чалавека, якія павінны выступаць супраць дыктатуры. І другое наше патрабаванне да гэтых міжнародных арганізацый, якія абараняюць правоў чалавека. Яны павінны прызнаць гэтых людзей палітычнымі вязнямі. Яны павінны прызнаць, бо гэта відавочна, яны павінны прызнаць гэтых людзей палітычнымі вязнямі і патрабаваць іх вызвалення. І трэцяе патрабаванне, не патрабаванне, а наша заява. Трэцяя наша заява, мы павінны засведчыць гонар гэтым людзям, якія сядзяць за кратамі за Беларусь. Мы павінны падтрымаць іх маральна. Мы павінны засведчыць гонар ім і успрымаць іх як герояў Беларусі. Іх катаюць электратокам, электрашокерам, это ўжо вядома. Выбіваюць паказанні, хочуць, каб яны далі нейкія паказанні несправядлівыя. Чалавек пад катаваннямі не можа вытрымаць, это вядома. І ўсе паказанні, якія дадзеныя пад катаваннямі, яны не маюць ніякого значэння. Яны не маюць у юрыдычнай практыцы ніякого значэння і не маюць ніякого значэння ў маральным сэнсе. Таму, калі каго з гэтых людзей прымусяць, зламаюць, калі ён вымушаны будзе сказаць нешта супраць сваёй волі, таму што яго пыталі токам, таму што яго білі, зневажалі, ён павінен ведаць, што мы не верым гэтым катам, якія катавалі іх. Мы верым гэтым людзям, і да іх нічога не прыстане. Нічога не прыстане да невіннага чалавека. Свабоду нашым палітвязням. Вось што мы павінны ведаць і што павінны рэзка ставіць перад міжнароднай супольнасцю і перад самімі сабой. Перад самімі сабой
перед своим народом, потому что мы повинны поднять голос у оборону этих людей. Это не выпадково, это первый пробный камень. Когда у них это пройдет, они начнут массовые репрессии супраць белорусов. Они начнут эти репрессии. Мы не повинны этого допустить. Мы не повинны допустить, как велизарная армия России увошла на Беларусь. Мы повинны поднимать свой голос. Мы повинны опираться на свои законы, на свою конституцию и на свою волю. И на свою волю тому, что Украина показала, что только воля народа, только наше сопротивление знищить планы агрессоров. И я переконаний, что ничего у путинской улады не тримається в Беларуси. Не трималося на Украине, не тримається и в Беларуси. Зламають они тут свой хребет. И кончится тут путинская дипломатия и путинская улада. А Беларусь жива, живе и будет жить. Слава Айчине, живе Беларусь!